Продукты для праграмы «Еш, пакуль не запяеш» мы набываем у краме «Веста», бо «Веста» заўжды побач. Ворола Божа пташка, високо літають, у Бога бивають. Ай да ярола, і да ворола, Божа пташка, Божа пташка. Клас, прывітанне, сябры. Я ўпершыню трымаю ў руках ліру. Мне вельмі спадабалася. Я думаю, можа памяняемся месцамі? Не-не-не, отдавай мои балалайки. Балалайки. Гэта цуд, гэта неверагодна, гэта вельмі... Дзякуй за давер. У тебя своя кухня, у меня своя. Так, сябры, з вами кулінарная фальклорная праграма «Еш, пакуль не запяеш». І сёння у нас, глядзіце, на столе амаль што пуста. Всё будзе вельмі проста. Вось тут выключна вегетарыянская страва. Або як у войску. Абяцалі, як у войску. Бо сёння вы пра што будете распавядаць? Ну, я хотел бы закрануть некрутов, вербованцев, наших дядов, прадедов, якія што, можа, так и ели. Можа, так і ели. Карацей, такая вайсковая, паходная. Продукты для праграмы «Еш, пакуль не запяеш» мы набываем у краме «Веста», бо «Веста» заўжды побач. Так, і глядзіце, што ў нас ёсць. У нас ёсць замочаная пярловая крупа, і мы яе адразу, у нас ужо ёсць кіпень, трэба толькі пасаліць крыху. Я лепей зраблю гэта пальцамі, бо магу так сіпануць. Оп. І адразу засыпаем яе у наш кіпень. Трэба, каб замочвалася яна, ну, пажадана, гадзінак так 12. Тады не трэба будзе чакаць гадзінамі, пакуль яна разварыцца. Вось у чым справа. Хочу сказать, что мне заўсёды цікавіла эта тема, потому что, по-першае, ну, сам успомни, як успрымаеш спевы, калі мужчынскі хор, армяне, ці грузіны, ці монахи спяваюць. Адрозніваецца, калі жанчыны спяваюць? Ну, конечно, безумоўна. І рэкруцкіх або салдацкіх песень у Беларусі даволі шмат было. І цікава тое, што навукоўцы сцвярджаюць, што некалі служба войску была бестэрміновай. Уяві сабе, пайшоў у войска на ўсё жыццё. Як пайшоў, дык пайшоў. Пайшоў, так. Але ёсць інфармацыя, што Пётр I ўвёў тэрмін 25 гадоў. Але праз 25 гадоў верніся да хаты, каго ты застанеш. І ці будзе чакаць дзяўчына цябе? Сёння і 2 гады... А ці вядома, з якога ўзросту забіралі? А калі патрэбна, прыйшлі ў вёску і забралі. Прыйшлі і забралі ўсё. Ну, таму шмат хлопцаў уцякалі, ёсць такія звесткі, уцякалі ў бурлакі, уцякалі ў чумакі на Украіну, вазілі солі, былі чумацкія песні, чумацкія, бурлацкія засталіся. І шмат рэкруцкіх, яны вельмі прыгожыя. І таксама бывае даволі шмат радкоў. Мне такое здаецца, што колькі вось яны ехалі, войска столькі і спявалі. Ну, вось пра Петербург, да. І пешкі ідзе. Зялён дубок, листок опадавае, зялён дубок, листок опадавае, ай намалойца, журба нападавае, намалойца, журба нападае. Бяруць, молайцаў салдаваты, бяруць, молайцаў салдаты, вязуць, Петербург, гарадочак, вось. Нават у песні ёсць, куды вазілі. Куды вазілі. Хто не паспеў схавацца. Ну так. Цікава, ці былі у той час тыя, хто сам у войска і рваўся. Ну, напэўна, былі, заўжды такія ж ёсць. Ну, калі невялікі тэрмін, калі 25 гадоў, можа было пайсці яшчэ. Ну, колькі прапаршчыкі зараз, таксама на 25 гадоў. Ну, так.
Глядзіце, я зараз нашматкаваў цыбулю. Нам трэба паліць нашу патэльню крыху алеем. Все вельмі проста. Глядзіце, ну вось, перловыя крупы у нас тут уже варацца. Тут у нас грыбочки замочаныя, гэта апёнкі. Одна бульбіна, одна морква і зеляніна, калі ўжо будзем падаваць непасрэдна разліваць па талерках. Ну і тут зараз мы можем уже... Ага. Сюди засыпаць. Зеленый дубочек на ель похилился, а молодый казававачай чаго зажурыўся. Ці валы пристали, ой, ці з дорожки збіўся, ці по той дзяўчоначцы, што верно любіўся. Я памятаю, што на кружэлцы спадчына загінуўшых вёсак зялёны дубочак пазначана як песня любоўная, здаецца. Павінна быць рэкрутская. Ну, а рэкрут ці не мог кахаць? Ну, мог, дык а якое там каханне магло быць? Ну, слухайце, мы не так давно з вами распавядалі пра вяселле. Ось як можна было рыхтуйся да вяселля, прыйшлі, хоп, забралі ўсё, на ўсё жыццё. Это ж всё. Ну, гэта лёс, можна так Ну, сказаць. лёс. О, беларусы, заўжды ўсё на лёс. Як што, адразу лёс. Всё, фаталісты. Цікава, што вось яны сапраўды у тых паходах, чым яны сілкаваліся. Я думаю, што там было вельмі проста, і зноў-такі гэта былі кашы. Як у нас мы таксама дойдзем яшчэ, калі будзе сезон, дойдзем да кашы, будуць кашы у нас там гарбузовыя, таму што і гарбузовыя, і пшонныя, таму што пшонку ввогуле называлі залатымі крупамі, залатая каша была. Я абойска добра памятаю, хоць гэта было ў 1977 годзе. Ого! Па 79-й. Гэта адразу быў Ярославль, а потым была Байкала-Амурская магістраль. На БАМе? Так. Ніякай музыкі. Таму, калі я вярнуўся, а туды мы ехалі 21 дзень, такі вайсковы эшелон быў, таму што тэхніку вязлі. І калі я ўжо вярнуўся да хаты, тата кажа, ну ты, відаць, больш нікуды не паедзеш, наездзіўся. Я кажу, так, тата, больше нікуды не поеду. Увечары квіток? А калі з'явіўся гурт «Дзіва», мы праехалі за 10 гадоў больш, чым да БАМа. Таксама былі паездкі за мяжу, і па Беларусі даволі шмат. Спраўляем грыбы. Ну, як вы там, чым вось вы сілкаваліся на БАМе? Як у нас кажуць? Ну, як ты казаў, кашы. На чужой стороне і жук мяса. Каши были, так. Каша. Тушенка и каши. И консервы. Ну, а рэкрутскіх сапраўды у нас шмат песень, так? Так. Яны прыгожыя там. О, якія даехаў казак да надалі даіну на сваім быстрым вараным коні. Ой, ды ён паехаў, радзіну пакінуў, край не вярнуўся ў край свой родны. Ой, яго каза, дыгачка Жана, да маладая, з вутар да ведачара на север глядзець. Яна поглядает на север далекий, мужа поджидает, и скоро прилетит. У нас добра атрымліваецца амаль кожная перадача, калі у тебе ёсць цёрка. Цёрка, гэта музычны інструмент. Так. Не, так бачыце, я гляджу на вас, напрыклад, вам не патрэбны музычны інструмент. Хоп, взяў да лолькі і пайшоў. Так і было. А людзі А яшчэ пад язык. Вось бабуля запісваў полькай, яна... Таму адзін можа рабіць акампанемент. Ой, дакі, ну працягвай. Ой, да ехаў казак надалі даіна. Калі зрабіць добрую рэпетыцыю, адбудзецца. Так, все адбудзецца. Але вельмі хутка з гэтай полькай зрабілі ўсё. Ну? Дапамагае музыка, і спевы Ой, таксама. цуд. Я ўвогуле не магу гатаваць, нават калі дома, ну, гэта звычайна. Кіркораў гучыць. Ніводнага разу не быў за... Сябры жартуюць, кажа, што я уночы ціха слухаю Лешченка. Уночы ціха Лешченка. Ну, каб ніхто не чуў.
Не, шмат музыкі бывае такое, што можа і як рыхтуюся да якога свята і Троіцы можа уся дыскаграфія пайсці, а можа і Pink Floyd. Ну а можа што і памацней, пацяжалей такое. Всялякае бывае. Ну што ж, сябры, глядзіце, што ў нас атрымалася. Зараз на патэльні ў нас смажыцца цыбуля, морква і грыбочкі нашыя. І мне застаецца яшчэ толькі на такі невялікі зусім кавалачкі парэзаць бульбіну одну, закінуць яе да пярловачкі. А пакуль рыхтуецца і песня рэперская. Салдаты ж таксама чакалі. Развивайся ты, зеленый дубей, скорый мороз будет. Прибирайся, и молодый молодчик, скорый походовусь. Я и морозу, и да не боюсь, сейчас разовьюсь. Выезжая, уедая деревни, рекрута молодой. Сур'ёзная песня. Мне это не тут. А там пытаецца без мачу, жартачкаў. сыночка, калі прыйдзеш у госці, а як на мосце ды трава паросце, тады прыйду ў госці. Яны ўжо ехалі і ўжо ведалі, колькі гадоў іх не будзе ў хаце. Ну гэта калі яны ведалі пра 25. Ну сёння і на 2 таксама можна спяваць. На 1,5, на 2, на Ну, ад год. хаты заўсёды цяжка адрывацца. Ад бацькоў, калі прывыклі, калі бацькі цябе любяць, калі ты любіш. Ну, конечно, безумоўна. А мне вось вы казалі пра тое, што сэнс у песнях, расшыфроўка гэтая песень ідзе. Гэта вельмі складаны такі працэс, мне падаецца, таму што можна ж укласці нейкі свой сэнс, якога там і не было. Як адбываецца вось гэтая праца? Ну, гэта, па-першае, павінна прайсці даволі шмат гадоў, таму што мы песню ўзялі, напрыклад, як прыйшлі ў краму, нешта ўзялі, так, у краме, пайшлі да хаты, але мы не ведаем, хто рабіў там, ну, няхай гэта будзе цацка, так, хто рабіў, якую душу укладаў, так і з песняй. Песня, яна кароткая, але ў песні бывае цэлае жыццё чалавека. Таму трэба зразумець жыццё чалавека, як ты казаў, прыехаў да бабулі, параспавядаў, ну, яна табе нічога і не расказала такое цікавае. Цячэ вада ў ярок і ўсё. Не, цячэ вада ў ярок ніхто не спяваў. Але спявалі ўжо нейкія фабрычныя песні. Романс, жестокі романс. Гарадской романс. Ёсць такі. Не, я памятаю, было у нас на фабрике была парочка, он был слесарь рабочий простой, а она была пролетарочкой, всем известной своей красотой. И там, ну, беда на их навалилась, под машину попала она. Ось такие песни. Ну, такія таксама спявалі, таму што жыхары паехалі ў горад за грашыма. Ну і пачалі спяваць. Яны не маглі не спяваць. Нашы беларусы не могуць маўчаць. Яны заўсёды спяваюць. Песні ёсць на розны момант жыцця. Ну, глядзіце, і зноў-такі, гэта ж у кожных сем'ях па-рознаму. Ось як, ну, нават свой род падзяліць там на 2, напрыклад. З аднаго боку у нас наадварот на застоллі было ціха, ну, але там нейкія жарты, байкі былі, а з другога боку наадварот спявалі і спявалі і спявалі. Як селі спяваць, і ўжо за парог ўсё роўна з песні. Там, ну, Кацюша, не Кацюша, як вы любіце, у прыклад прыводзіцца, але ўсё роўна песні заўжды былі. І вось, і як тут да гэтага ставіцца, я, шчыра кажучы, не ведаю. Вось, калі рэкруты заўжды ж, і зараз праходзіш каля вайсковай нейкай часці, так, каля нашай, напрыклад, 103-й мабільнай бравай брыгады, і там, як заспяваюць песні. Ну, і сапраўды, я так разумею, што песня ўсё роўна дапамагае, а ў гэтых абставінах, таму што, ну, не ўсім дадзена, выбачайце, ўжо так ісці ў войска, і недалёка не ўсім гэта падабаецца. Ну, у войску будуць усе спяваць, таму што ёсць старшыня роты, ёсць камандзір роты. Я памятаю, я зрабіў аперацыю сабе на горла, быў такі момант, і мне трэба было ехаць да хаты. Але мяне ніхто не адпусціў да хаты, таму што быў смотр строевой песні, і мне трэба было бы запяваць. Я быў запявал, і мне сказалі, ты толькі кавалачак. Вьется, і все, і маўчы. Я заспяваў, хоць у меня тут была аперацыя зроблена. А што за песня была? Ну вось вьется, знамя полкового. Вось гэта Командиры впереди. А якія яшчэ песні, ну, калі вы ў войску служылі? Ну, через 2 зімы ўжо спявалі, каб яны хутка скончыліся.
День Победы. Але я служил 77-79 год. Вот так бывает. Ну что, сябры, трэба ўжо наши вот гэтыя подсмаженные грибы и гародніну переправлять до наших крупов и бульбы. Кучерочки ще й малыя, гонять коней до води. Корові чароварвачки, ще вірві малий, вірві його ворвуть, коворвоній до води. Я ще кованік не напівся, кучерочок затопівся. Не вірві ще коворвонік, не вірві напівся, корові чароварвачок завірвір топівся. Побив вовакни, побив рами, вишляк мелкий телеграм. Телеграмм рвам, идет рвет по невервитке, не верви, да ковар водить, мавар воей милк, ну и так далее. Бачиш, были такие песни. Не обов'язково было так сумувати. Веселые песни. Не, иду это тримався. Ще дві репетиції Ну, і поїдеш. стынь, и все, и поедем. Будет Новое шоу. выездная программа, да, ешь покуль не запьешь, еще с концертом. Будем готовить, а потом Вона еще... буде назад по-іншому. Поїли, а зараз співаємо. Вось, поели, зараз спеваем. Ну, сябры, у нас зараз пакуль што будзе, канешне, наша, я б назваў гэта поліўкой, як мы, памятаеце, гатавалі не грыбную поліўку, гэта таксама можна назваць поліўкой, і хай яна адпачывае, мы тут крыху прыбярэмся, а потым ужо вернемся з вами на дэгустацыю, але трэба будзе, бачыце, яшчэ вяршкі стаяць, трэба будзе забяліць нашу поліўку і будзе зусім. Ну і бабуля зусім заўсёды так смачна. рабіла і казала забяліць. Гэта гародня. Забяліць. Дзе гародня, Дзе гародня, дзе віцебшчына, што тут. А і там, Оп, і там всё. забялілі, і там. Так што мы пакуль прыбіраемся і хутка вернемся да вас. Ну што, сябры, вось мы вярнуліся, прыбралі ўжо, і наш ужо такі пярловы супчык амаль што гатовы. Адзінае, што трэба яго, прыгожае слова, Забяліць. забяліць. Глядзіце, мы заліваем туды вяршкі, і он будзе больш такі пяшчотны смак. Трэба гэта перамяшаць. І вось зараз накрывочку. Яшчэ патаміцца літаральна хвіліну, пакуль мы туды зелянінку зноў-такі пакладзем. Паспяваю. Зараз, давайте глядзіце, што зраблю. Зараз я адпраўлю зеляніну сюды. І як робяць прафесіяналы. І адразу все мы выключаем. І хай яно, пакуль Іван Іванович будзе спяваць, яно яшчэ настаіцца. Ой, Кося, мой Кося, і чаго ж ти не весел? Ой, чаго ж ты не весел? Чаго ж ты не весел, голову и повесил? Голову и повесил. А чи же тебе тяжко, да и моя сярмёшка? Ой, да и моя сярмёшка. Ой, да только тяжкие, дальнее дорожки. Дальнее дорожки, дальнее дорожки, частые корчомки. Эй, частые корчомки. Одна корчомка Сержука. Все подбівае, Іван Іванович. Ну што ж, будзем мы, напэўна, ужо наш суп разливать потиху. Поглядите, что у нас атрымалася. Это амаль каша. Ну, сапраўдная такая, походная, рэкрутская. Так, як і патрэбна было.
Ну что, накладываем. Потому что не наливаем. Это не наливается. Нарезать. Амаль як старожитные кисяли, наразалися, да? А не наливалися. Це прапорщик стоїть. Ці звичайному солдату. Оп. Оп. О. Гляньте, що у нас отрималося. Це вельми пригожа. Так. Ну, Ціла веселка. ось така пригожусь, це правда, гляньте, ну, гэта вясёлка. Гэта вясёлка, гэта... Давайте спробуем. гэта Я смачна. песню солдатскую Гэта на сытная. А, так мы на адыход уже тады солдатскую песню і потым пачастуемся. Так? Ні, ти вже частуйся, я почну. А не, я не буду один. Давайте. Давайте песню. Ти бачиш, як складано колись не сядеш. Ой, на гори де каліна, ой, на гори де каліна, ой, дівчоненька, де казаченьку полюбила, ой, дівчоненька, де казаченьку полюбила. Ну і так 20 куплетів. 20 куплетов. Ну что, частуемся? Ти ж без мене не можеш. Не могу. Ну, буду хліб Хлебушка. їсти, коли тут стільки грибів. Ага, справді. Ну что, Смачно їсти. смачно есть. А ми і поспівали вже. Ми запрошаємо. Подсолить можно трохи, да? Да, солі не хапає. Это, видать, морква дала. Цукор стільки. Коли б поставити ще у печ, Да аби ще настоялося, було б волі, але і так, чудовно. Так. Пуп наївся круп. А як кажуть, пуп у чоловіка всьому держава. Вельми смачно. Ну, що, яму даємо. Будемо розвітуватися, сябри. З вами були Іван Кірчук, Саржук Марко. Програма «Еш, пакуль не запяеш». Усім смачно єсці. До новых сустрэч, будуць новыя рэцэпты. І не забывайцеся, калі ласка, калі у вас сапраўды ёсць рэцэпты ад бабулі, дзядулі, неважна каго, вы ведаеце старыя беларускія рэцэпты, калі ласка, дасылайце на e-mail, і мы паспрабуем гэта прыгатаваць для ўсёй краіны. Усяго добрага. Прадукты для праграмы «Еш, пакуль не запяеш» мы набываем у краме «Веста», бо «Веста» заўжды побач.